На Белсаті новини коротко про головне розповіду я, Юлія Лабанова. Вітаю і починаємо. На беларуска-літоўскай мяжы можа застацца толькі адзін пункт пропуску. Пра імавернасць закрыцця ў траўні памежнага пераходу ў Шальчынінка і Бенякуні паведаміла выданне «Камерсант» са спасылкаю на дырэктара па міжнародных транспартных аперацыях расійскай кампаніі FM Logistics Ярослава Белавуса. Літва пакуль пра такія планы афіцыйна не паведамляла. Ярослав Белавусаў дадаў, грузавікі чакаюць выезду з Беларусі на мяжы з Літвою каля 20 дзён, заезду 5-6 дзён. Праз гэта стаўкі фрахтаў міжнародных перавознікаў выраслі ўдвая. Цяпер на мяжы з Літвою працуюць толькі 2 пункты пропуску з 6 магчымых. Губазік прыдумаў новы спосаб заманьваць так званых беглых у Беларусь. Службоўцы спампавалі гісторыю мігранцкіх чатаў і пішуць беларусам замежжа. Паводле выдання «Мост» некалькі імігрантаў у Польшчы атрымалі паведамленне з акаунту «Прафілактика экстрэмізму Саветы» на аватарцы будынак Губазіку ў Менску. Адзін з эмігрантаў распавёў, што губазікавец звярнуўся нібыта па-сяброўску, распавёў, што ў базах сілавікоў яго няма і можа вяртацца на радзіму. Іншага ўцекача наадварот службоўцы спрабавалі запалохаць, маўляў, памрэш на чужыне, дык лепей вяртайся. Чацвёрты дзень народзінаў за кратамі. Палітвязню былому старшыню партыі БНФ Рыгору Кастусёву сёння 67 гадоў. З апошніх лістоў палітыка да сваякоў стала вядома, што пасля нядаўняй аперацыі Кастусёву вывелі катэтар з мачавіка, ён атрымаў кепскі вынік аналізаў. Бялок у крыві перавышае норму ў 2 разы, павялічаныя лімфавузлы. Рыгора Кастусёва асудзілі на 10 гадоў зняволення ў 2022 нібы за спробу перавароту ў краіне. Прадстаўнікі айчыннага МЗС з візітам у паўночнай Карэі. Пра тое, што намеснік міністра замежных справаў Еўген Шастакоў прыбыў у Пхеньян, паведаміла цэнтральнае тэлеграфнае агенцтва КНДР. Беларускі бок не анансаваў паездкі. Поўны склад дэлегацыі з Беларусі ды іншыя падрабязнасці візіту невядомыя. У канцы сакавіка пралукашэнкаўская партыя «Беларусь» абвясціла, што цалкам падтрымлівае палітычны лад Кім Чен Іна і наладжвае кантакты з дыпламатычнай місіяй Паўночнай Карэі. Да таго ж раней Рада Еўразвязу дэкларавала патрэбу прыняцця новых санкцыяў супраць Беларусі, Паўночнай Карэі ды Ірану за падтрыманне Расіі ў вайне ва Ўкраіне. Адмены і затрыманні авіярэйсаў, у тым ліку ў Менск. Гэткія захады з прычыны ўмоваў надвор'я прыняў міжнародны аэрапорт Дубаю. Аб'яднаныя арабскія эміраты зазналі рэкордную за апошнія 75 гадоў залеву. За 2 судняў выпала амаль гадавая норма ападкаў. Моцны вецер пашкодзіў будынкі. Пад вадою апынулася ўзлётна-пасадачная паласа аэрапорту, гандлёвыя цэнтры, затапіла аўтамагістралі ў Дубаі ды іншых буйных гарадах. Улады краіны папрасілі людзей не выходзіць на вуліцы. Прынамсі 13 загінулых, больш за 60 пацярпелых, сярод якіх 2 дзяцей. Расія раніцай нанесла ўдар па цэнтры украінскага Чарнігава. Ратаўнікі працягваюць разбор завалаў, пад якімі яшчэ могуць быць людзі. У Чарнігаве разбураныя 8павярховы будынак, 4 шматпавярховікі, больніца, ВНУ і дзесяткі аўтаў. Паводле папярэдніх звестак удар ажыццявілі 3 крылатымі ракетамі «Іскандер». Атрымліваць доступ да персанальных звестак фізічных асобаў без іхнай на тое згоды зможа цяпер следчы камітэт Беларусі. Адпаведны законапраект у другім чытанні ухваліла Палата прадстаўнікоў. Да таго ж закон прадугледжвае падвышэнне мінімальнага ўзросту прыёму на службу з 25 да 28 гадоў. Пазбаўляе шараговых і малодшы склад кіраўнікоў абавязку штогод складаць дэкларацыю наконт даходаў і маёмасці. Статус працаўніка следчага камітэту цяпер могуць даваць і студэнтам, што вучацца на адпаведных спецыяльнасцях у МУС. Падкантрольнасць тэлеграму расійскім уладам чуткі выгадная канкурэнтам. Пра гэта заявіў стваральнік месенджеру Павел Дураў у інтэрв'ю амерыканскаму журналісту Такеру Карлсону. Таксама Дураў расказаў пра прычыны, чаму ён з'ехаў з Расіі ў Аб'яднаныя арабскія эміраты. У 2013 годзе, калі былі пратэсты ва ўкраіне, мы атрымалі запыт ад расійскага боку. Маўляў, вы мусіце даць нам асабістыя дадзеныя арганізатараў. І наш адказ быў: пачакайце, гэта іншая краіна. Мы не здрадзім нашым украінскім карыстальнікам. Мне фактычна прапанавалі выбар паміж 2 не найлепшымі варыянтамі. Адным з іх было пачаць падпарадкоўвацца і рабіць усё, што мне скажуць лідары краіны. Або я мог прадаць сваю долю ў кампаніі, пайсці з пасады генеральнага дырэктара і з'ехаць з краіны. Я выбраў апошняе. За раннім пацяпленнем Беларусь чакае далейшае пахаладанне і дажджы. Зважаючы на надвор'е, улады горадні пастанавілі ўключыць ацяпленне ў жылым фондзе.
Апроч жылых дамоў ацяпленне дадуць ва ўстановы адукацыі ды інтэрнаты, больніцы, тэатры, агульнагарадскія лазні. Днямі вярнуць ацяпленне пастанавілі і гарадскія ўлады Віцебску. І гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Каментуйце выданне, стаўце лайкі і дзяліцеся ім. Так інфармацыю пабачыць яшчэ больш гледачоў. Падсумаванне ж інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве о 20:00. Заставайцеся з намі.